Можна распазнаць у рэальным часе махляроў, якія тэлефануюць? По кроках давайте. Па-першае, вось Што? Ну, спачатку. Ну, канешне, самае першае гэта логіка, бо на эмоцыі у гэтай сітуацыі увогуле, так скажем, абапірацца, ну, неразумна, так? То бок, калі ты чуеш, я ўжо ведаю з гэтай гісторыі. Вось вы зараз парасказваеце вось пра гэтыя ўсе гісторыі, як гэта Трымаць у адбываецца. галаве. Інфармацыя, так, ёсць. Ёсць, такое адбываецца. Тэлефануюць з банку. Ага. А ўжо і банкі нам дасылаюць смс-кі, што ніколі мы не будзем вам тэлефанаваць з нейкіх незнаёмых нумароў, нікому не давайце свае там асабістыя дадзеныя. Калі кажуць, а скажите, калі ласка, ваш песель. Вось у мяне так недавно было. Скажите, калі ласка, ваш песель, я кажу, не, до відзення. ці апошнія там нумары на карце, любыя звесткі, акрамя, да нават імя і фамілію як пішацца, гэта таксама не Добра, першая логіка, то бок паглядзець, ці могуць табе тэлефанаваць з банку, міліцыі, але ж вот бачыце, вось калі ў Беларусі міліцыя патэлефануе, дык тут ужо трэба, і, дарэчы, махляры гэта выкарыстоўваюць, кажуць, я нейкі там маёр, МВД, і ўсё, муса. Ну, тут мы можам папрасіць нашу беларускую міліцыю аб супрацы, на карысць нашых грамадзян, што калі неабходна камусьці, ну, вызывайце павестачкай, калі ласка. Ну так, не тэлефануйце. Не тэлефануйце, не пужайце грамадзян, яны і так ужо запужаныя. Так, добра, якія яшчэ могуць быць, каб зразумець, сігналы? Ну, калі вам кажуць, вось зараз, заўсёды лепей сказаць, што, ну, дайце мне, калі ласка, час. Мне неабходна грошы. Я зараз на працы, я ў душ дзесьці. Што заўгодна. А ўвогуле, канешне, складана гэта зрабіць у сітуацыі, калі там падаецца, што там дачка, ці ўнук, ці сын, ці сват, брат, ну, нехта родны, але заўсёды варта памятаць, што ёсць такая на тэлефоне чырвоная кнопачка. Так, адмова, і пасля так, яшчэ раз ператэлефаную сама гэтай сваёй. Так, потым удыхаем і... Але ж ніхто так не робіць. Я так раблю. Ты не так робіш, ты робіш вітаю. Ой, гэта адзін раз было. Гэта было адзін раз. Гэта ўсё няпраўда. І разумееш, зараз, калі ты мне будзеш тэлефанаваць па грошы, я буду казаць, ой, гэта махлярства, гэта не Катя, ой, да пабачэння. Слухайце, каза ж нігде не здудзінскі. Добра, а якія крокі можна зрабіць, каб павысіць сваю вось гэту, знізіць уразлівасць і павысіць устойлівасць псіхалагічную да махляроў, ды любых сігналах картызолавых? Гэта ўвогуле карысна заўсёды дбаць о сваім псіхалагічным стане. Добра есці, добра спаць, вось такую раўнавагу захоўваць, рабіць нейкія намаганні для таго, каб сябе лепей адчуваць і не стрэсаваць. Ну, гэта, канешне, немагчыма, але калі стрэсаваць, так ну, скажам так, правільна. То бок заўсёды мець вось гэты гэп у часе, каб у цябе была магчымасць сказаць чакайце. І, канешне, вельмі важна трэніравацца казаць «не». Ну, то бок адмаўляць людзям. Так, у меня такая гісторыя была, я просто раскажу хутенька. Мне тэлефанавалі нібыта з банку, нібыта там усё прапала, і я кідаю слухаўку, мне ператэлефановыя гэтыя же хлопцы. Чаму вы кідаеце слухаўку? Я ж прадстаўнік там падатковай службы. Я такая, усё, да пабачэння. Ну, вось яны таксама ціснуць, нават спрабуюць пераціснуць. Па-першае, калі бачыш, што хтосьці табе тэлефануе, мне падаецца, хтосьці табе тэлефануе, трымаць перш за ўсё ў галаве гэтае слово махлярства. Гэта можа быць махлярства. Незнаёмы нумар. А потым, ну, казаць, прабачце, калі ласка, я зараз не магу вам адказаць, праз хвіліначку ператэлефаную. Я пайду пагляджу, колькі ў мяне грошай. Так, я ператэлефаную, і, ну, я звычайна закідваю ў пошук гэты нумар, і там мне
падказкі ў гэтыя. Але Гэта... махляры працуюць не толькі з тэлефонам, але і з інтэрнэтам. Вось гэтыя спасылкі «Прагаласуй за маю дачку» ў нейкім рэйтынгу, ці для дарослых гэта смс-кі, якіх, вось, ну, смс-ка на тэлефон прыходзіць, там нешта націсні, будзе табе там 60 хвілінаў бесплатных. І вось што з гэтым Прагаласуй рабіць? за маю дачку, так. Як увогуле навучыць дарослых і сталых Не ціснуць на бацькоў? спасылкі ўвогуле. І не рэагаваць на тое, калі, што не... калі гэта нават ад тваіх знаёмых, я, напрыклад, заўсёды пытаю, што гэта? Я не пераходжу па спасылках, я пытаю, што гэта, или напишу, што выбачай, я гэтага не раблю. Ну, бо дадзенае скрасці вельмі лёгка у інтэрнэце. І потым будзе праблема, што вось гэтыя ўсе паролі змяніць неабходна будзе. Таму вось варта памятаць аб гэтым і не быць вот гэтым people pleaser, той, хто спрабуе нейкім чынам пад людзей падкласціся, так? То бок, я зраблю ўсё, калі мяне хтосьці просіць. Ну, не. Добра, мы сучасныя дарослыя людзі. Як навучыць дзяцей ці сваіх бацькоў, людзей сталага ўзросту не рэагаваць вось на гэтае махлярства ўсё? Па-першае, расказваць, што гэта бывае, а па-другое, казаць, што калісьці ў цябе ёсць ну, нейкія сумневы, абавязкова тэлефануй мне адразу. Не рабі вось, што табе кажуць, а ператэлефануй мне. У чалавека павінен быць у галаве план Б. Вось. То бок, калі ён памятае, што ён можа патэлефанаваць сваім блізкім, у яго вось узнікае прастора і час неабходны для гэтага. Ён кажа, я не прымаю такія рашэнні, мне неабходна скансультавацца. Вось. І якраз вось гэты час, які ў яго з'яўляецца, можна выкарыстаць для таго, каб падышаць, паразмаўляць аб гэтым і ўвогуле зняць вось гэты стрэс, які ад гэтых тэлефонных ці іншых якіх І махляраў. ўвогуле ніколі не называць вось гэтыя нумары, ні картак банкаўскіх, ні песель, ні паспарт. Так. Прапаную зайсці з іншага боку, што наконт саміх махляроў. Гэта такія мерзотнікі, якія гэтым займаюцца. Ці гэта могуць быць нейкія маладыя людзі, якія вось такая лёгкія грошыкі. Чаму яны гэта робяць? Што іх штурхае? І ці заўсёды гэта дрэнныя людзі-мерзотнікі? Ці гэта людзі, якія не разумеюць, што яны падманваюць пенсіянераў, напрыклад? Ну, калі ў чалавека ёсць у галаве, што гэта... Ну, калі чалавек прыходзіць у такую кампанію працаваць, яму расказваюць, што гэта нешта добрае, насамрэч, яны прадаюць. Я ўвогуле жартую, што ўсім маладзёнам, якія вельмі трывожныя, ім добра пайсці вось гэтымі халоднымі званкамі пазаймацца, хаця б месяц у іх потым ужо не будзе стрэсу ні на якіх інтэрв'ю па працы, вось, бо яны устойлівасць да адмовы ну, такім чынам выбудоўваюць. Але, канешне, ўсё ж такі чалавек, які там застаецца до працяглы час, гэта ну, мае такі чалавек пэўныя рысы. І, канешне, у мяне нават была такая гісторыя, калі да мяне вось гэты распрастраніцелі прыходзілі ў офіс трэніравацца, бо яны зразумелі, што такая жанчына, якая не паддаецца, ні ў кого нічога не купляе. Вось, так яны прыходзілі то адзін, другі, трэці, потым іх па два стала прыходзіць, потом па 3 чалавека трэніраваліся. Я кажу, ўжо расказвайце, што вы робіце. Ну, мы вось не можам зразумець, як вас тут раскалоць. Вось. То бок, гэта б сведчыць пра што, што такія людзі могуць быць вось такімі, як ну, гульня. Вось даціснуць чалавека, то бок вось нейкім чынам зманіпуляваць, вось такая ну, перамога ім неабходная. То бок гэта ўсё ж такі такія людзі, якія, ну, напэўна, маглі бы у якую-нибудь лудаманію упасць, калі б жыццё іх склалася нейкім іншым чынам. Вось. Але насамрэч шмат хто з іх ведае, што яны займаюцца дрэннымі рэчамі. Яны выбіраюць такі шлях. Такая парада, што трэба памятаць, што як у казіно, што заўсёды выйгравае казіно. У гэтым выпадку, што б вы не рабілі, якая б вы харызматычныя ці нейкая моцная не былі, трэба памятаць, што яны могуць зрабіць нешта дрэннае. Таму, калі ласка, трэніруем. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, каму-небудзь нашыя парады
будуць карысныя. І нагадаю пра махляроў і махлярства. Мы размаўлялі з псіхолагам і псіхатэрапеўткай Наталіяй Скіпскай. Магчыма, самі махляры сябе ўяўляюць дзёржскімі і адважнымі, але не махлярства, гэта пра подласць і сквапнасць. І вось якім бывае жыццё сапраўды адважнага чалавека, нам раскажа Цмоха Кудовіч. 10 год еўрапейскіх падарожжаў Багуслава Радзівіла падобны на прыгодніцкі раман у стылі трох мушкецёраў. Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Але толькі тады, калі ты пратэстант. Бо калі ты каталік, то тады чык-чык, чык-чык-чык-чык. Праз маці Людвіку Гагенцоллер Багуслаў быў наўпрост пароднены з буйнейшымі манаршымі радамі тагачаснай Еўропы. А таму маладому, багатаму, радавітаму і адукаванаму Радзівілу былі радыя пры любых дварах пратэстанцкай часткі Еўропы. Ён у свабодным рэжыме наведваў розныя пратэстанцкія універсітэты і паступова пагружаўся ў палітычныя справы еўрапейскіх двароў. Ну, а палітыка – гэта найперш вайна. Разам з нідэрландскімі і французскімі войскамі Багуслаў Радзівіл неаднойчы ўдзельнічаў у розных бітвах супраць Гішпаніі. Прычым часам патрапляў у самы эпіцэнтр гэтых бітваў. Агулам маладога шляхціча цікавіла вайсковая кар'ера. Ён сачыў за навінкамі тагачаснай артылерыі, новымі тактыкамі, якія выпрацоўваліся ў найлепшых арміях Еўропы. А нідерландская армія тады была адна з найлепшых. Асабліва маладога магната цікавіла тэма фартыфікацый. Якраз тады ў Галандыі развівалася абсалютна новая сістэма пабудовы земляных умацаванняў, якая ў гісторыю ўвайшла пад назвай старагаландская сістэма фартыфікацый. Апрача фартыфікацыі яго больш нічога не цікавіла ў Галандыі. Багуслаў быў малады чалавек, таму відавочна яго цікавіла рознае. У тым ліку былі ў яго і амурныя прыгоды. У Францыі, напрыклад, у Багуслава быў любоўны раман з князёўнай де Кантэруа, а пасля дуэль за гэту князёўну з графам де Рыу. Хутчэй за ўсё. За дуэль Радзівіл нават патрапіў у Бастылію на адзін дзень, а вызваліла яго сама каралева Ганна Аўстрыйская. Пазней у Гаазе ён на прыёме ў чэшскай каралевы пасварыўся з прынцам де Тальмонам, што таксама прывяло да двубою. Багуславу перыядычна прапаноўвалі жаніцца з рознымі знатнымі дамамі Еўропы, уключна з князёўнымі і прынцэсамі. У 1647 годзе французскі кардынал Мазарыні, памятаеце такого з трох мушкецёраў, пасля некалькіх няўдалых спробаў пажаніць Багуслава, прапанаваў яму пасаду палкоўніка наёмных войскаў Францыі, вельмі сур'ёзная і даходная пасада, на якую Радзівіл пагадзіўся. Ого, ну сапраўды цікава. Вось бы пра гэта ўсё нехта раман напісаў. Як у Дюма пра Д'Артаньяна. Дык ёсць такі раман. Украінская пісьменніца Ірына Данеўская напісала цэлую трылогію пра прыгоды Багуслава Радзівіла. Першыя две часткі ёсць у перакладзе на беларускую мову. І там усё як у Дюма. Шпагі, прыгоды, дуэлі, прыгожыя дамы, кардынал Мазарыні, інтрыгі і ўсё вось гэта. Толькі значна бліжэй да гістарычнай праўды, чым у Дюма. Вельмі раю пачытаць. Дарэчы, з прататыпам мушкецёра Д'Артаньяна, рэальным шавалье Д'Артаньянам Багуслаў Радзівіл у Парыжы мог перасякацца. Яны жылі ў гэтым горадзе ў адзін час, у 1640-х гадах. Вельмі прыемна, што побач з намі зноў Андрэй. Мы чакалі цябе. Паказвай, што Дакладай. прынёс. Значит, дакладваю. Я паглядзеў усе сацыяльныя сеткі беларусаў і цяпер распавяду, што на гэтым тыдні было галоўнае, што глядзелі больш за ўсё, што больш меркаванняў, што больш каментарыяў выклікала. І вось пачнем з Віцебску. Мода на экзатычных домашніх выхаванцаў ніколі не мінала, яна была заўсёды. Ёсць, бачыў відосы з тыграмі, ягуарамі, змеямі і міні-пігамі. А вось у Віцебску дык увогуле пайшлі далей. Увага, на экране вы бачыце відэа з садсетак, якое падыме вам настрой. Беларуска там завяла сабе, як это назваць, Максі-піга, хрюшку і ходзіць Нармалёваюць хрюш. У шматпавярховіку. Просто класічная кватэра, класічны двор і ходзіць. Чаму дабермана можна, а хрюшу такога ж памеру нельга? Я не разумею. Ты ў мяне пытаеш? Я не ведаю, як гэта кажуць, капыцы у хрушак. Быў уже ролик у Андруши, дзе маленькія такія... Маленькія панчошкі. Панчошкі-чыхольчыкі нейкія былі да Так, парасят. было такое у нас, да. Так. Але уявіце, якія там тыгадык начны ад гэтых свінкаў. Это ж ніяк ад коціка. Гэта такі варыянт свіняты ў панчохах. Вон.
На этой ноте идем далей. Милая гісторыя са шчаслівым канцом. Мы вельмі любім мілату, асабліва на раніцу. Жыхарка вёскі знайшла няпрошанага госця на сваім участку. Гэта быў маленькі вожачак, які трапіў у пастку паміж жалезнымі прутамі. Яна, жанчына гэтая, спрабавала вызваліць яго самастойна, але не атрымалася. Яна пазваніла ў МНС. Ратавальнікі аператыўна прыехалі на месца і з дапамогай інструментаў дапамаглі спалоханай жывёле. Вожык, як пішуць МНСнікі, не пацярпеў і быў адпушчаны назад у сваё натуральнае асяроддзе. Бо нельга свой носик совать куды не трэба. Чаму я? Заўсёды я. У Андрэя нармалёвы нос, у мяне Так. таксама. А у тебя вось такой ежины. А я могу распавесці, куды можна саваць свой носик. Потому что у загарадным комплексе под Менском Робинсон Клаб запустили новую локацию для забаваў на вадзе. Гэта такі кругавы маршрут, або называется «Лянівая рака», дзе мяккая плынь можа перамяшчаць вас на надзіманых кольцах, вот гэтых маладых людзей. Гэтая рака, яна круглая, 200 з нечым метраў, стала часткай адкрытай аквазоны і працуе нават там ачышчэнне вады. Круглая рака, казки Аполлон. О, ДДТ по-беларуску. Так. ДДТ по-беларуску. Юрий Юльянович, чулі? Так. Перадайце. Напішыце нам. Так. Ну, гэта прышлі. І мы прыйшлі да галоўнай тэмы тыдня. Гэта, безумоўна, непагадзь, якая накрыла нашу краіну. Апошні увесь амаль тыдзень у Беларусі надвор'е было нестабільным, неспрыяльным, што ў сваю чаргу папоўніла з іншага боку анталогію беларускіх тиктокаў. Вось вы гэта все цяпер назіраеце. Атмасферны фронт прынёс з сабой дажджы, залевы, навальніцы, парывісты вецер. У некаторых рэгіёнах, там на Віцебшчыне асабліва, былі зафіксаваныя шквалы да 23 метраў за секунду. Пашкодзіла дрэвы, будынкі, сіноптыкі папярэджваюць, што такое няўстойлівае надвор'е можа працягнуцца і ў наступныя дні, і літаральна нават да пятніцы. Амаль цэлы тыдзень будзе такое вось нестабільнае надвор'е. Ну да, кажуць, што з кліматам нешта адбываецца, і нам трэба прызвычайвацца. Што ж гэта такое? Ну распавядзі, калі ведаеш. Гэта кліматычныя змены. Дзякуй. Кліматолог Кацярынка. Андрюша паказаў нам вось гэты Менск без дрэваў заліты вадою. А як табе надвор'е гэтым летам у соцсетках беларускіх? Як ты агулам гэта вось? Агулам беларускія соцсеткі жывуць сваім жыццём, на іх не ўздзейнічае ні палітычная сітуацыя, ні надвор'е, нічога. Абсалютна яны жывуць і развіваюцца, і гэта файна. Менавіта вось гэтае пытанне мы таксама задалі нашым гледачам. Напрыканцы праграмы, спадзяемся, ты прыйдзеш і распавядзеш усё, што беларусы думаюць пра гэтае лета і што з надвор'ем адбываецца ў іх гарадах, вёсках, рэгіёнах. Думайце пра гэтае лета. Вось такі філасофскі фінал гэтай часткі. Так, з думкамі пра недарэчнае надвор'е пашукаем, мо што цікавага ўсё ж такі адбываецца на свеце. Давайте глядзець. З гэтага месяца ўсе беларускія таксісты мусяць выкарыстоўваць касавыя апараты або іх лічбавыя аналагі. Дзякуючы праграмнай касе, кошт паездкі будзе разлічвацца на падставе звестак GPS-навігацыі. А тым часам у свеце таксоўкі ўжо ездзяць без кіроўцы або нават лятаюць. Кампанія Tesla запусціла ў Тэхасе сервіс беспілотных робата-таксовак, якімі кіруе штучны інтэлект. Ілон Маск пахваліўся і тым, што таксоўка Tesla Model Y сама проста з заводу прыехала дадому пакупніка. А ў Вялікай Брытаніі пасля паспяховых выпрабаванняў электрычнага паветранага таксі VX4 плануюць масавае выкарыстанне пілатаваных лятальных апаратаў з вертыкальным узлётам і пасадкай, што здольныя стаць альтэрнатывай гарадскому транспарту. Гэта ўпершыню адбылося ў еўрапейскай паветранай прасторы. Тут значна больш жорсткія правілы, чым у ЗША. Калі б мы былі ў ЗША, можна было б узляцець у пустэльні, дзе вакол нічога няма, і лятаць на ўласную рызыку. На гэты раз мы узляцелі як звычайны самалёт, а праз 6 месяцаў здзейснім такі ж палёт, але з вертыкальным узлётам. VX4 разлічана 4 пасажыраў і пілота. Ён здольны лятаць у гарадской прасторы з мінімальным шумам і без выкідаў, з максімальнай хуткасцю пад 200 км на гадзіну. Поўная сертыфікацыя лятальнага апарату чакаецца да 2028 года.
Усе шансы апярэдзіць еўрапейцаў мае дубайскае аэратаксі. Камерцыйныя палёты там запланаваны на 2026 год. Плануецца, што спачатку таксі будзе даступна на 4 пляцоўках у Дубаі, у тым ліку каля аэрапорта і ў цэнтры горада. Усё, што мы спраектавалі ў гэтым самалёце, ад канструкцыі да таго, як ён узаемадзейнічае і лятае ў паветранай прасторы, зроблена з улікам бяспекі. Архітэктура самалёта распрацаваная так, каб у кожнай сістэме было шматразовае рэзерваванне, каб ніводзін збой не мог паставіць пад пагрозу жыццё пасажыра. Доўгатэрміновая мэта кампаніі Джоўбі зрабіць паветраныя таксоўкі даступнымі для ўсіх. Але ўсё ж на пачатку на нізкія кошты падарожжа такім транспартам лепш не разлічваць. Штодня ў беларусаў ёсць нагода паскардзіцца. То лета халоднае, то спякотнае, то дажджы, то сонца, то ветер. Але пры гэтым, якія прыгожыя віды гэтым летам нам падаравала прырода. То серабрыстыя аблокі, то зянне, а якая поўня і зоркі. Але не ўсё можна пабачыць на ўласныя вочы. Дапамогуць нам аптычныя прыборы. У Чылі завяршылі будаванне аднаго з наймагутнейшых тэлескопаў у свеце – абсерваторыі Веры Рубін. Назіранне будзе весціся кожную ноч цягам 10 гадоў. Абсерваторыя будзе здымаць усю бачную частку неба, ствараючы самы поўны таймлэпс-фільм пра то, як змяняецца космас у часе. Гэта адзін з найбуйнейшых тэлескопаў, спалучаны з найбуйнейшай у свеце камерай. Мы зможам зразумець, што адбываецца на цёмным баку нашага сусвету з таямнічай цёмнай матэрыяй і цёмнай энергіяй, якія складаюць больш таго, што існуе вакол нас. Адзін з ключавых аб'ектаў, што назірае тэлескоп, гэта звышновыя зоркі. Чым адметныя гэтыя зоркі, калі яны выбухаюць, яны ззяюць заўсёды з аднолькавай яркасцю. Менавіта таму мы можам выкарыстоўваць іх своеасаблівыя касмічныя маякі для вымярэння адлегласцяў у сусвеце. На нашых вачах пачынаецца эра касмічнага кінематографу. Палову таго, што нам паказваюць навіны з будучыні, гадоў 10 таму немагчыма было ўявіць. Але добра, што некаторыя рэчы застаюцца неизменнымі. Яшчэ раз, гэта вельмі і вельмі добра. Напрыклад, народныя прыкметы, якія ніколі не падводзяць, якія нам кожную нядзелю прыносіць Віктор Шукіловіч. Сустракаем. Прывітанне, шаноўная Кацярына і Дзяніс, прывітанне, нашыя шаноўныя тэлегледачы. Учора праваслаўныя вернікі адсвяткавалі Пятра і Паўла. А што значыць з'явіцца як лёд на Пятра? А так кажуць пра нешта альбо некага, хто так перад нашымі вачыма і не паказаўся. Напрыклад, дамовіўся я з дзяўчынай на спатканне, так яе чакаў, а яна з'явілася як лёд на Пятра. Ну во, праўда ж, лёд на Пятра і Паўла не з'яўляецца. Галоўнае, што я не лёд і ніякі не айсберг вас не падвёў і прыбыў на нашу праграму «Раніцу з Белсатам» з рубрыкай «Рачанец». Закончыўся пятроўскі пост, нарэшце можна спакойна папіць цёплага сырадойчыку, з'есці тваражку ды свежага масілка. Гэтую пару успамінаюць у прыказцы «Чакай Пятра, сыр з'ясі». Гэта кажуць пра нешта абяцанае, чаго яшчэ трэба доўга пачакаць. Ну і ніхто ж не дае гарантыі, што праз нейкі час сітуацыя не зменіцца, ды тое сапраўды здзейсніцца. У нас на Шмяншчыне яшчэ казалі, на святыя мігды, а часам дадавалі, а можа і нігды. А калі тыя мігды святкуюцца, таго нават я не ведаю, шаноўнае гаспадарства. На Пятра трываюць сенакосы. А ёсць такая народная легенда. Загадаў неяк Господ Бог святому Пятру, каб той даваў дождж, калі людзі просяць. А святы Пётра, вядома, стары, глухаваты, нешта там не дачуў і зразумеў, што трэба дождж даваць тады, калі людзі косяць. Вось з таго часу і дажджы заўсёды ў гэтую пару. Калі ж глянуць на прагнозы надвор'я, то сапраўды ўсюды па тэрыторыі Беларусі маюць быць наступнымі днямі дажджы. Тут ужо святы Пётра парупіўся на славу. Мокра ды сыра мае быць бадай ва ўсёй Беларусі, і ў Менску, і ў Горадні, і ў Магілёве. Дзе-нідзе чакаюцца навальніцы.
Таму, дарагія сябры, усюды бярыце з сабою парасоны. У народзе яшчэ кажуць: Пятро і Павел дзень убавіў, прыйшоў Пятрок, а паў лісток. Гэтыя прыказкі падкрэсліваюць, што на Пятра і Паўла прырода пачынае рыхтавацца да восені. Адсюль і такая прымаўка «выпетраць, як Пятроў венік». Гэта кажуць пра схуднелага ды змарнелага чалавека. Ну, а чаму ж Пятроў венік, запытаеце вы? Бо венік, зроблены на Пятра і Паўла, вельмі хутка губляе сваё лісце, ну, бо вядома, што лісты ўжо не так моцна трымаюцца на галінах. Таму, сябры, калі венікаў не нарыхтавалі, каб папарыцца ў лазні, то ўжо ўсё, позна. Але не адчайвайцеся. Ёсць выйсце. Заўсёды можна купіць у таго, хто паспеў. Ну і зусім нядорага. Шаноўныя сябры, пасля Пятра адзначаўся Паў Пятро або Дзень талакі. Раней пасля Пятровага дня не дазвалялася працаваць, лічылася грахом. Таму можна было толькі дапамагаць іншым, але не за плату, а за частаванне. Таму, сябры, не чакайма, варта ўжо сёння дапамагчы тым, хто ў патрэбе ці нястачы, і падтрымаць добрым словам таго, хто ў трывозе. І, думаю, дзеля гэтага не патрэбнае адпаведнае свята, а лёс абавязкова адзячыць нам сваім спрыяннем ды багатымі дарамі. Шаноўнае гаспадарства, дбайце пра сябе, ну і абавязкова ешце сыр, каб не выпетраць, але каб усё скеміць, да ўсяго датумкаць і дапетрыць, і каб шчасце завітвала ў вашыя дамы не як лёд на Пятра, а нашмат часцей. Ну і ўсім нам рачанца. Далучаемся да пажаданняў Віктара Шукіловіча. Мы, Кацярына Раецкая і Дзеніс Дудзінскі таксама. Віктар Шукіловіч, Віця, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за то, што вы... Дзякуй вялікі, калі трэба венік, звяртайцеся. Так, пакідайце нам яго, мы будзем выкарыстоўваць яго. Мне толькі не падабаўся, вось гэта прыйшоў Пятро, капаў лісток. Нешта не хочацца думаць, што ўжо палова лета прайшла, што набліжаецца восень. Не, наперадзе яшчэ палова лета, гэта вось пазітыўныя мыслі. А праз год яшчэ лета будзе. Ну, дададзім больш пазітыву ўсяму гэтаму. Нашы карэспандэнты з'ездзілі на Кубак Івуліна і нешта нам адтуль прывезлі. Паглядзім, што гэта было. Кубак Івуліна – футбольны турнір, дзе спартовыя вынікі не самае галоўнае. Ужо 4-й год сотні людзей збіраюцца ў Варшаве не толькі паганяць мяч, але і выказаць салідарнасць з тымі, хто не можа гэтага зрабіць. Аляксей Іўченка тройчы быў лепшым бамбардзірам чэмпіянату Беларусі па міні-футболе, а цяпер працуе на будоўлі і бярэ ўдзел у турніры ўжо 3-й раз. Очень благодарен, что белорусы приезжают в Варшаву, собираются с разных городов Польши, поддерживают наших политзаключенных. Ну, мотивация огромная, чтобы показать всему миру и белорусам, те, которые находятся в Беларуси, что мы вольный народ. Самы малодшы гулец турніру, 13-гадовы Вітаўт Гарэцкі, прыехаў на Кубак Івуліна з Вільні. Як яму гуляць з дарослымі? Цяжка, страшна трохі, тому што боішся, што калі штось неправильно зробіш, що скажуть, ну, типа, ти маленький, чого ти гуляєш. Турнір задумувався як турнір солідарності з Івуліним, журналістом, який був за кратами, тепер він на волі, але 38 наших колег по-ранейшему там. Ось, тому ми тут, і ми потребуємо їх визволення. От банери, які висять на турнірі, вони яскраво показують настрої тих, хто удільничає. Нязменны ўдзельнік Кубка Івуліна – каманда Белсату. Вядоўца Алесь Залеўскі таксама спрабуе сябе на зялёным полі. Футбол – это хутчэй все-таки способ адпачынку, способ атрымаць такія звычайныя эмоцыі жыццёвыя, так і часам парадавацца і пакрычаць. Вось. А навіны – гэта все-таки сур'ёзная справа, гэта аб'ектыўна мае быць, і там ніякіх эмоцый з нашых боку не павінна быць. Удзельнікі турніру ўжо чакаюць наступнага сезону і сваіх сяброў і знаёмых, якія гэтым разам не змаглі згуляць з сумнавядомых прычынаў.
шмат хто цяпер, як і гульцы Кубка Івуліна, чакаюць сваіх сяброў, і, мабыць, самае горшае ў гэтым чаканні пачуццё, што ты нічым і ніяк не можаш ім дапамагчы. Але ж побач з намі Алана Гібры-Мар'ям, былая палітзняволена, кіраўніца камісіі сацыяльнай палітыкі Каардынацыйнай рады, і з ёй мы якраз абмяркуем, што мы можам і павінны рабіць для нашых палітзняволеных. Вітаю, Алана. Алана, добрай раніцы. Давай пачнем з твайго асабістага шляху. Як зняволенне змяніла менавіта цябе і як асобу, як актывістку, як чалавека, што адбылося, якія змены? На самой справе гэта такой шлях, які не можа не пакінуць ніякіх зменаў чалавеку. Мне здаецца, што я асабіста зразумела ўжо падчас гэтага шляху, што за абставінаў, за жорсткіх абставінаў стала больш адстойваць свае межы, канешне же, больш быць прынцыповай у некаторых пытаннях, ну і адказнай, таму што распарадак там такі, што калі ты не умееш па хвілінах, нават па секундах разлічыць час, то ты как бы, ну, трапіш на парушэнне і хутчэй за ўсё ў ШИЗО, да, і приходится адаптавацца под той режим и зразумець, як это быць такой вот собранной постоянно, не отпускать, все под контролем трымаць. Я думаю, что гэта змянілось, ну и приоритеты изменились. На самой справе раней, может быть, была троху не зусім здоровая гісторыя в плане, як часто бывае у актывістаў, актывістак грамадскае вышэй за асабістае. И я лічу, что гэта неправильно, потому что без нас не будзе гэтага актывізма и грамадской дзейнасці. То бок все-таки у цэнтры павінен быць сам чалавек, его блізкія, а грамадская, она таксама павінна быць высока, але не перашкаджаць таксама, ну, жыць, выконваць нейкія базавыя свае неабходныя рэчы, патрэбы, закрываць і гэтак далей. Таму я думаю, што я стала больш удзяляць часу сябе, сваім жаданням, прыслухоўвацца да сям'і, удзяляць часу таксама блізкім. Ну, потому что после такого шляху хочется, каб твоё асяроддзе было постоянно побач з табой, і можна было адчуваць гэтае жыццё, асалоду ад жыцця і ад блізкіх, ад магчымасці з імі камунікаваць нарэшце. Да рэчы, пра асяроддзе. Як на цябе там у зняволенні паўплывала падтрымка звонку, і які тып падтрымкі для цябе асабіста і, мабыць, на твоё меркаванне для іншых палізняволеных самы такі лепшы, больш каштоўны? Што мы можам зрабіць для іх? Ну, калі я знаходзілась у зняволенні, гэта быў 20, 21, 22, і ў тыя моманты, мне здаецца, самае асноўнае было, так як гэта былі першыя парты, ну, парты, гэта груба кажучы, но першыя людзі, якія трапілі ў зняволенне, і не зусім зразумела было, што там адбываецца. І людзям не хапала інфармацыі, як і заўжды у зняволенні, у засценках, вакуум інфармацыйны. І для мяне асабіста адно з самых важных было, што інфармацыю прыносяць з адвакатам, што бацькі штосьці праз лісты перадаюць ці праз спатканні, калі яны сталі магчымы. І гэта вельмі важна, каб людзі, калі нават лісты не даходзяць, калі ты не можаш дагрукацца да чалавека, дасылаць інфармацыю хаця бы праз адвакатаў і праз бацькоў, таму што, ну, яны могуць таксама прыдумаць, як яе зашифраваць, ці напісаць імя проста, і вот што тебе передалі там, што у вас там все класна, кампанія там паехала, не ведаю, в горы, і нават такія моманты, што людзі не перастаюць жыць за межамі гэтага пекла, што яны маюць сваё жыццё, што яны кайфуюць, нават гэта зараджае, да, і любыя навіны, конечно, сусветныя навіны там пра тую ж вайну ва Ўкраіне мы даведаліся з тэлевізара. Такое ты не сможаш перадаць праз лісты ці праз адваката, але бывае і нават такая інфармацыя больш вострая праходзіць. Таму для мяне гэта было самае важнае. Ну і всякія прыемныя рэчы праз, допустим, пасылкі, да, людзі там клалі шкарпэткі, хтосьці прикольныя, хтосьці там блокнот прыгожы, калі мы все за, допустим, сидели. Ці мама там смачные, любимые булочки покладзе. І гэта все, конечно же, такие, ну, спробы показать любоў, яны вельмі важныя за кратамі. Ну и, конечно, мы все чакалі, калі нас вызваліць, і калі все-таки, што міжнародная падтрымка дапаможа нам выйсці на волю. Гэта таксама падпітвала і давала надзеі. Слухай, вось учора, дарэчы, мне напісалі у каментарах, калі мы тут размаўлялі пра тутаку, свята тутака пад Беластокам праходзіць зараз, якая тутака? Палітзняволеныя, за кратамі сядзяць. Якое вяселле, якое рады. Вы што, з глузду з'ехалі? Вось што адказваць такім людзям? Я думаю, можна ўзгадаць момант, як мінімум, як недавно выпусцілі, дзякуючы амерыканскім дыпламатам і палітыкам, выпусцілі
14, по-моему, человек, коли не помыляюсь, разом с Сергеем Тихановским, да, Сергей Тихановский 13 человек. И это была такая подея, ведаете, як тая радость у 20-м. Штосьці, што мы не можем забыть. Вот эта дикая солидарность, радость, коли ты бачишь гэтыя усмешки, люди не могут спыніцца в гэтых эмоцыях. И я, по-моему, паўсюль бачила гэтыя навіны, сторісы и так далее. И мне здаецца, что такие моменты важно узгадывать, что тыя люди, яны таксама не хочуць, каб мы тут гаревали, толькі там ручки склали и такие в вине просто погрязли. Нет, яны хочуць таксама, каб мы дзейнічалі, каб мы заставаліся в цвярозым стане, каб мы спрабавалі штосьці зарабіць і для сябе, і для іх, каб яны выйшлі хутчэй. Таму я думаю, што важна не отчаиваться, не опускать руки, не спрабаваць у гэтай віне пагрязнуць і сказаць: нет, мы будем просто тут нічога не рабіць, сумаваць і все. А наадварот, старацца для іх трымацца і рабіць все магчымае для того, каб яны выйшлі. Таму што вот такія эмоцыі, дзеля такіх эмоцый, дзеля того, што яны змогуць зноў абняцца з блізкімі, гэта все і адбываецца. Таму тут гэта просто момант для того, каб аб'яднаць беларусаў, даць ім яшчэ такі адзін штуршок энергічны для того, каб яны маглі далей ісці і рабіць свае справы. Згодзін, цалкам згодзін, і захоўваць сваю беларушчыну, каб было ім куды прыйсці потым. Конечно. Да рэчы, нечакана, але вось гэтая магчымасць вызваліць людзей і выхад Тихановскага і там Дуліна, іншых палітвязняў стала такой прычынай, нават у Фейсбуку, каб дыскутаваць і неяк даже абражацца адзін на аднаго, ці трэба ўсіх выпускаць, ці трэба групамі выпускаць, ці трэба ціснуць, ці трэба не ціснуць. Аслабляць санкцыі, не аслабляць, выпускаць. То бок, вось неяк хацелі аб'яднацца, а з'явіўся нейкі, гэта не раскол, гэта проста людзі, якія занимаюць розныя бакі. Ці можаш ты пракаментаваць пра сваю пазіцыю і абаснаваць яе, то бок как з твайго пункту гледжання трэба ісці далей, што ты з сваімі паплечнікамі робіш для гэтага? Я была вельмі рада, калі гэта здарылася, і я сама таксама размаўляла з амерыканскімі дыпламатамі ў 24 годзе, яшчэ калі не было такіх масавых вызваленняў, як за 24 год, 25 выйшла больш за 300 чалавек, і мы тады размаўлялі, і калісьці, конечно, распавядалі ім пра магчымыя стратэгіі, як можна вызваліць людзей. І там у тым ліку былі і паслабленне санкцый, і не зняцце з некаторых рахункаў нават прадпрыемств. Там, дзе ёсць міжнародная падтрымка, таксама зняцце абмежаванняў, размарозка гэтай дапамогі, і гэтак далей былі розныя прапановы. І амерыканцы тады, калі мы прапанавалі ім паехаць з невялікай дэлегацыі і сустрэцца з Лукашэнкам, што будзе таксама для яго, у некаторым сэнсе прызнання, але на самой справе гэта не прызнанне. І дасі магчымасць вызваліць гэтых людзей у абмен на паездку невысокага рангу палітыкаў ці дыпламатаў. І тады мы гэта прапанавалі, і яны былі шакаваны, я б сказала тым, што што можна прыехаць, і ён на гэта адпусціць людзей за гэтага. Мы сказали, да, паспрабуйце, но гэта вельмі важна, каб вы пачалі гэтай перамовы, таму што гэта ўжо ў гэтай кропцы 25 год, гэта гуманітарны крызіс. І любы палізняволены, які перажывае за людзей за кратамі, скажа, што, конечно же, людзі пасля 5 год у такім стане, мы самі бачым па Сергею, па астатнім, што гэта катастрафічна, асабліва калі гэта людзі з хранічнымі захворваннямі, з такімі гуманітарнымі кейсамі. Гэта людзі, якіх трэба даставаць любымі спосабамі. І часта мы просто забываем, што не толькі палітычныя амбіцыі важны, і гуманітарны падыход таксама важны. Таму мы павінны рабіць і паралельна. І трэк ціска, ён павінен таксама існаваць, каб была магчымасць таксама на штосьці абмяняць, каб гэтыя санкцыі, якія ёсць, дзякуй ім за то, што яны цяпер могуць стаць таксама такім дапаможнікам у гэтай барацьбе і ў гэтых перамовах дыпламатычных. Але адпускаць таксама трэба. Адпускаць я ў сэнсе, што гэта таксама ціск трэба троху зменшаць для того, каб гэтыя людзі выхадзілі. І гэты абменны працэс павінен пачынацца, таму што мы не можам пакідаць іх далей за кратамі. Мы не можам гаварыць: вы еще посидите, вось выйшлі там 300 чалавек, еще 14, а мы тут далей будзем ціснуць, а вы паміраеце за кратамі. Гэта не такой. Варыянты групамі і паадзіночкі і па памілаваннях людзі павінны выхадзіць, і мы павінны гаварыць з партнёрамі, данасіць да іх, што праз дыпламатычныя высілкі, праз у тым ліку размову з рэжымам, як бы нам не
не было прыкра ад гэтага, людзі павінны выходзіць, і яны павінны ставіць гэта пытанне і спыненне рэпрэсій пряма на ўсіх міжнародных сустрэчах і на сустрэчах з Лукашенко. А вось караценечка такое пытанне, як ты лічыш, гэтая ваша камунікацыя з амерыканцамі, яна паўплывала на прыезд Келага? Кіта Келага ў Беларусь. Ёсць які чуткі, мабыць? Кожны піша ў Фейсбуке, што ягоная актыўнасць паўплывала. Я не люблю присвоивать себе все, как бы, так сказать, выселки людей. Я думаю, что гэта шмат фактараў паўплывала. І гэта былі гадавыя перамовы, нават больш за год. Было шмат прыездаў, не толькі апошні Келаг, просто это такой человек, генерал высокой позиции, с досыць таким ведомой биографией. И он приехал, як такой, ведаеце, лакомый кусочек, да, як говорится по-расейску, тортик, так сказать, для Лукашенко. А да гэтага прыязджалі сярэдняга звена чыноўнікі, дыпламаты, якія размаўлялі з Лукашенко, размаўлялі са сваякамі палізняволеных, сустракались, з палізняволенымі сустракались, якія ў Беларусі. І вось з гэтымі людзьмі, у тым ліку, мы тады размаўлялі ў Амерыцы. То бок, я думаю, што паўплывала, таму што паездка была летам, а восені яны паехалі на першы раунд, можна назваць, перамоў, на першую сустрэчу з міністэрствам замежных спраў і з Лукашенко. Таму я думаю, што паўплывала проста высылкі шматлікіх людзей. Тут все пра гэта гавораць, все стараюцца, да, і гэта і людзі, якія за пазіцыі за перамову, гэта людзі, якія у тым ліку працуюць з офісам і таксама больш выступаюць за пазіцыю ціску. Але я не магу сказаць, што хтосьці адзін зрабіў гэтую працу. Нет, гэта все как бы мы. Галоўнае адпускаць людзей, а шляхам перамоваў ці прыездаў ціскам, чым хацеце, адпускайце людзей, каб выходзілі. Ну, конечно, каб яны выходзілі, але, конечно, не варта, ведаеце, таксама ісці all-in. Зараз мы спынем все санкции, напрыклад, да, и как бы, а вы там уже сами глядите, спадарство, да, режим, отпускать, не отпускается. Конечно же, трэба рабіць гэта акуратна, трэба разумець, з кім ведуцца перамовы, а амерыканцы і еўрапейцы прекрасно разумеюць, з кім яны ведуць перамовы, і што трэба гэта рабіць паступова, і пакуль не выкананыя умовы пастаўленыя таму боку рэжыму, далей ніякія паслабленні не адбываюцца, і што гэта павінна рабіць, ну, по порядку, потиху, помаленечку, а, конечно, никто не будет все спускать режиму для того, чтобы он, может быть, вызволил, а может быть, не вызволил. Усе ўсё разумеюць. Да, и спынение репрессий – это основный момент, які будзе, я думаю, самым таким такой тлустой кропкой стаяць на столе перамоваў, каб напрыканцы все ж таки гэтых перамоў великага, я думаю, еще великой працы, рэпрэсіі былі спынены і людзі новыя не садзіліся ў турму. Дзякуй табе, Алана. Будзем чакаць, не тое слово чакаць, будзем чакаць, непрыемна, але будзем чакаць і будзем рабіць. Дзякуй за вашу працу, за тваю, за тваіх калегаў, за ўсіх актывістаў і палітыкаў, якія над гэтым працуюць. З намі была Алана Гібрабар'ям, актывістка, палітыкіня, былая палізнявольная. Дзякуй за тое, што ты распавяла, і я спадзяюся, што шмат хто будзе далучацца, ну, хаця б да гуманітарных збораў і падтрымкі палітвязняў, якія ўжо выйшлі, таксама сваякоў палітвязняў. Так, а мы зараз накіроўваемся ў Падляшша. Так, і што, у нас зараз нейкі абярэг, штосьці рукамі. Рыдут. Так. Коты тут ёсць, глядзі. О, дзень добры. Дзень добры. Вітаю. Познакомься. Аня. Так. Мы тут разгадываем загадкі, мы тут даследуем Падляшша. Вось Ілля мне гэта ўсё паказвае, што у вас тут. І ў нас у загадкі ёсць момант зрабіць сваімі рукамі абярэг. Хіба гэта да вас? Ілля казаў, нейкая салома. Так, як рудути, то і солома, так? І пані Аня. Згадаєте, як солома, то до мене. Так що запрошую вас. Супер, дякую. Я такое бачыла, толькі недзе ў Менску, нам казалі, не датыкайцеся, бо яно разваліцца. Ці гэта ўсё праўда, ці гэта можна рабіць увогуле чалавечымі рукамі, і чаму мы, праўда, нешта зробім гэта ўсё? Так, гэта зробімо і, напэўна, вам ўсё вдасца зробіць, але фактычна, гэта вельмі делікатнае, бо тут маем зроблене з соломкі жытняй, натуральнай соломы. Ой, страшна. А яно ўсё робіцца... Ну, зараз разваліцца ў мяне ў руках, і што, і канец праграмы. Яно ўсё робіцца на нейкіх нітках, гэта ўсё жывая салома гэта. Я бачу, што яна выглядае неяк інакш, ніж вось гэтыя.
Вось гэта ўсё трэба яшчэ неяк апрацаваць? Tak, треба витяти, no i się te pierjeczka. Tak samo wsiutki zabierajmy i czyścimy. I tak jak tutaj widno na sietu, będę robić 5 takich brył, kop zrobić gwiazdku właśnie. Mnie opowiadali, że to jak z zachodu przyszła choinka, to u nas choinką był pawuk. Tak. I my tak samo w domu w sumie robimy tak, że wieszają pawuka po prostu. Właśnie na Rożdżestwo dowszu nitku trzeba. Dowszu. Тому що ще те було само час такий по жнівах, де та солома właśnie в господарів була і можна було з її щось зробити. А ті павучки, направду, люди старалися робити такі великі, хороші, оздоблені. І той павук właśnie приносив до хати щастя, багатство. Ну, то бок быў больш сэнс такі паказаць соседям, што ў нас ёсць салома, што ў нас все добре. Tak? Nie tylko z sąsiedem, ale prosto jakby i dla gospodara w następnym rokowi tak samo wsiutko urodzaj byw na polach, kop można było właśnie jak najbolsz wsiocho zwieści do chaty. I teraz tak, 4 sołomki. Tak. Tak, ale 2 razy, kop byw muzol. Музол. Давайте вы напишите лепей у комментариях, что это такое, бо мы, зумеры, такого не ведаем. Гэта Патрык. Tak. Wow. Ale fajnie. No, dobrego nauczyciela my mieli, znaczy, że tak zrobili. Ja sam dziwuję, że moimi rukami Baczysz i wdało do się. rubania drów dotknął ja sołomy i... Dobry, fajno. Спасибо вам. Буду mieć i pamiątku z rudutów. Dokładnie. Добре, дякую вялікі, мы пойдем гэта ўсё вешаць. Так. Дякую вялікі. Do maszyny, nie? Да, на одно люстэркі, на другое. А ви зауважили, що на Падляшчы, якое мы тут бачым, заўсёды добрае надвор'е, цікава ці так насамрэч? Трэба, каб нам у каменты напісалі беларусы таксама з Падляшча. На гэта ў іх ёсць яшчэ амаль гадзіна. Вось што усе астатнія беларусы думаюць пра надвор'е, якое яно ў іх, зараз дазнаемся. Ці пра што думаюць, калі не пра надвор'е? Вот, дарэчы, я хотел бы прокомментовать. Можно не писать про надворье на Падляшшы, бо я ж толькі што адтуль сам приехал, з таго самага Там было сонейка Сутакі, учора. так. В субботу была страшная залева целый день. Учора? У пятницу. Пазаўчора. У пятницу. А ў суботу учора ад самай раніцы выглянула соненька. А я ўжо распавядаў учора, хто сочыць за нашымі эфірамі, што надвор'е цудоўнае. СПФ-ачку ўжо было можна выкарыстоўваць, все папраталі свае парасонікі і можна ўжо карыстацца СПФ-ачкай. І сёння я таксама на сувязі з тутакай таксама цудоўнае надвор'е. Не адпускаеце. І што рабілі ў пятніцу? У намётах сядзелі і ўсё? В пятницу люди только як бы збіраліся, расставляли намёты, там А такія што рабілі, арганізацыйныя цябе не павінна кранаць. І вось, дарэчы, Дзяніс як быццам бы спеўся з нашымі каментатарамі, пытаюцца, кажуць, спадзяюся, Андрей ацалеў на тутыцы, бо напрыканцы публіка не хацела разыходзіцца. Не хацела разыходзіцца. Як маецеся пасля учорашняга канцэрту? Цудоўна. Хутенька распавядзем тады, раз каментатары пытаюцца пра тутыку. Там все просто шыкоўна, неверагодна сяброўская атмасфера. Я быў вымушаны з'ехаць сюды, але вельмі не хацелася. Там просто шыкоўна. Калі ў когось ёсць магчымасць яшчэ вечары далучыцца да яго, то абавязкова далучайцеся. А калі вы не можаце далучыцца да тутакі на Падляшшы, включайце Белсат Мьюзік увечары, і вы пабачыце там стрым усяго цэлага канцэрта. Разумееш, што така яму падабалася? Да нас не А хацеў мы не вяртацца. падабаліся. Я ўчора глядзела на Белсат Мьюзік, таму голаса ў мяне няма. Я падпявала. Так, пра танкі. Таксама пішуць нашыя каментатары, у нас трошкі, вот вы тут стаіце і не ведаеце, што трошкі затрымалася трансляцыя наша на Ютубе, але я хутенька аператыўна прыклаў падарожнік, і оно пачалося. То бок, все нормально. Гэта к Шухіловічу. А накавіце мне... Падарожнік. Я вот так. Я імітую затрымку эфіра. Вот так. Надвор'е. Пішуць нам беларусы. Так, надвор'е не самае лепшае, але лепш такое надвор'е, чым спёка у плюс 30. Хто падтрымлю? Вось. Згоден. Лепш такое надвор'е з залевамі, з дажджамі, 15-20 градусов. Лепш зафіксаваць, бо я вось голая хожу, потым не маю голаса. А калі жара, так я разумею. Голая ходзіць. Ну, я маю на увазе, што нейкае адзенне такое не зімовае, не восеньскае. А ты прыгожая нават. Так, гэта не для вячэрняга эфіра. О! Пішуць далей, надвор'е такое, што падаецца, лета завітала ўжо нарэшце, але ж ці надоўга. Але вось мы бачым відэа, дажджы,
А Вожик Патріот піша, што надвор'е добрае. Ну, хіба наладзілася. Не, я бачила, что у некоторых регионах там такая спека, что люди так вось робят, а я сижу и... Ось мне спадабаўся адказ. Чакаць надвор'я трэба не звонку, а ўнутры, каб была яснасць у думках і цёпла на душы. Хотела спеть песню, але яна про фашистов тому не буду. Ларыса Доліна? Да, скіпнем гэтую... Да, а я могу нават хуценька перавесці тэму і пішуць: «Унутры надвор'е пагаршаецца, асабліва калі чакаць доўга». Ну, трымайцеся, дарагія нашыя калегі. Таксама наўздагон першыя нашыя госці, калі размаўлялі пра махляроў у інтэрнэтах, людзі пішуць, што Махляры. мне ўвесь час звоняць махляры і кажуць пра падазроны перавод са Швейцарыі. Добрага, шматкроп'я, занадта добрага меркавання яны аба мне. Гэта, ведаеш, такое, хоть бы. Гэта была самая аб'ектыўная інфармацыя аб надвор'і ад нашых гледачоў. Ну, а зараз, а будзе такі эфект, вось это, или адразу распачнем гадзіну? Ты Я могу кіраваць. Ты гаспадыня свайго жыцця. Не, просто я люблю кіраваць, я бачыла, у іншых можна так зрабіць, у нас так не працуе, бо жывы эфір. Будзе перабівачка? Не будзе, я буду кіраваць эфірам. Вітаем. Не, давайте так, нібыта нічога не было. Так, поехали. Добрай раніцы, шановныя. Дзякуй, Кацярына. Дзякуй, Кацярына. Нешта пашло. Мы зараз вам раскажам, што вы ўбачыце ў нашым эфіры. Як штучны інтэлект забівае інтэлект чалавечы, шкода ці карысць, чаго больш прынёс у нашае жыццё чат GPT. Место, мясцовасць, нюансы беларускай мовы з Віктарам Шукіловічам. Таксама Сашу Гойшыка мы будзем вам паказваць і расказваць пра яго. Апошняя сенсацыя ад беларускіх расследавальнікаў. Паразмаўляем пра іх з нашым госцем. Што такое партугальскі рэлакс і як навучыцца жыць па-партугальску, раскажуць беларусы з Лісабону. Я зламала тэлебачанне, нікому не кажы. Да ты ўсіх зламала, ты мяне нават зламала, але нягледзячы на тое, што я ўжо прызвычаіўся. Кацярына Раецкая зломачак. Ой, вось было там пра краіну падобную да Беларусі. Як думаеш, гэта якая краіна? Гойшык будзе распавядаць. Так, як ты думаеш? Гойшык дзе можа быць? Ган пачынаецца, на Дурас скончваецца, так? Не, мне падаецца там пра іншую, давайте паглядзім. Ruleta rusa que una ya haga la ruleta. Ay, ¿qué pasa que nunca me metiste? Lo que pasa que vos sos peor que una mujer. Едзеш сабе спакойна па чарговай краіне Лацінскай Амерыкі і раптам трапляеш на цэлы хіп-хоп батл пад адкрытым небам. Так бавіць час моладзь у Гондурасе. З назвы гэтай краіны мы чамусьці смяяліся ў дзяцінстве. Але ж настолькі добрых і адкрытых людзей трэба яшчэ пашукаць. Мой хост каучсёрфінга пакінуў мне ключы ад свайго дома пад камнем у двары. Ніколі мяне да гэтага не бачыш. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы патрапім у Гондурас, краіну настолькі незвычайную, што нават уязны штамп у пашпарту друкуюць матрычным прынтарам. Тут я ледзьве не забіўся па дарозе на акіян, калі ляжачы паліцэйскі вырас літаральна на пустым месцы. Я узляцеў на скутары, адрываўшыся ад асфальта двумя коламі. Ніколі не забуду, як трэсліся пасля мае рукі. Там жа па дарозе я пабачыў, як прадаюць сушоную рыбу. Узяў сабе паспрабаваць на пляжы з безалкагольным півам. І пасля ўвесь пляж смяяўся з мяне, бо аказалася, што гэтую рыбу трэба вымочваць суткі ў вадзе і варыць з яе суп. Яна перасоленая настолькі, што нават у мяне, салігорскага хлопца, звяло скулы. У прыгарадзе Тэгусігальпы, тутэйшай сталіцы, я спыніўся па каучсёрфінгу ў вельмі незвычайным арт-гатэлі. Мой хост расказаў мне пра цікавыя месцы непадалёк, а я прыгатаваў яму дранікі. Салігорскі дранік частаваў дранікамі ўсю Лацінскую Амерыку. Як толькі мы селі за стол, прыйшла навіна аб пачатку вайны. Расія напала на Ўкраіну.
Кавалак стаў мне папярок горла. Наступныя 2 дні я не мог есці анічога. Дагэтуль я вандраваў з бела-чырвона-белым сцягам на скутары. Цяпер я адчуў вострую неабходнасць дадаць таксама жоўта-блакітны сцяг. Мой хоз знайшоў для мяне атэлье, дзе мясцовая жанчына пагадзілася пажыць для мяне ўкраінскі сцяг патрэбных памераў. Калі ж яна даведалася, навошта мне гэта, нават адмовілася браць з мяне грошы. Змагайцеся за вашу свабоду, Гондурас з вамі. Такая вось нечаканая падтрымка супрацьлеглага боку планеты. У першыя дні я рабіў шмат фото з украінскім сцягам на знак салідарнасці з Украінай. Мясцовыя часта пыталіся мяне, што адбываецца і чаму пачалася вайна. І ўсе выказвалі падтрымку Украіне. Але ў наступнай краіне на маім шляху ўсё раптам змянілася. Пра Нікарагуа, пра расійскую дыктатуру ў самым сэрцы Цэнтральнай Амерыкі я распавяду вам у наступнай серыі. Падрабязней пра мае прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, з вами Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. І мне вельмі прыемна прадставіць вам яшчэ аднаго госця, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру Станіслаў Івашкевіч. Станіслаў, добрай раніцы. Добрай раніцы. Расследавальніцкі цэнтр. Ну, расскажите про то, что там у вас отбывалось. Ваши расследования не раз уплывали на реальные решения уладаў, там замороживали активы Гуцерыева у Великой Британии, санкции супраць белорусских бизнесовцев таксама працавали, адмена схемаў контрабанды ў Эстонии. Як вы оцениваете эффект гэтай працы расследовательской и ці тое гэта, чаго вы чакалі ад расследования? І огуле, ці яна уплывае вось на гэтыя рухі сусветна-міжнародныя ў дачыненні да Беларусі? Мы зараз размаўляем літаральна праз некалькі дзён пасля вялікай такой вехі для журналістаў-расследавальнікаў. Суд у Гаазе, які прызнаў Расію вінаватай у крушэнні малайзійскага Боінга, упершыню у настолькі маштабным выраку выкарыстаў як асобную катэгорыю журналісцкія расследаванні. Такім чынам увёўшы прэцэдэнт для выкарыстання журналісцкіх расследаванняў як не проста доказаў, якія журналісты-расследавальнікі знаходзяць, а сам факт журналісцкага расследавання як інкрымінуючы доказ у падобных выпадках. Агулам мы лічым у сябе для сябе па такой метадалогіі сумарная вартасць раскрытых схем, сумарная вартасць схем з гэтай лічбы, па якіх былі прынятыя нейкія дзеянні, ну і наша ацэнка рэальнага ўрону карупцыйнай схеме абыходу санкцый. Сумарная вартасць раскрытых схем апошнія ўжо некалькі гадоў у нас рухаецца прыблізна каля $1 мільярда, больш за $1 мільярд. І з такога яркага, напрыклад, сёлета ўжо значна больш, чым $1 мільярд будзе ёсць. Гэта было міжнароднае расследаванне аб адмыванні грошай турэцкай мафіі, такой сям'і Фаліалі з базай на паўночным Кіпры. Вы ў гэтым усім удзельнічаеце? Так. То бок вы займаетесь не только белорусскими, российскими схематозами, як кажуть, але і світові. Мы з'являємося членами такого Organized Crime and Corruption Reporting Project. Это міжнародний центр по розслідуваннях организованной злочинности и коррупции. Это, по сутности, объединение найбуйнейших журналистов-расследовальников усяго свету. И мы у асноўным зараз любое наше расследаванне, бо мы уже навучыліся знаходзіць, куды хаваюць грошы, і звычайна это ў нейкую іншую краіну. І звычайна у нас ёсць нейкі партнёр з гэтай сеткі, з гэтай краіны, які з намі это робіць, і вельмі часта ўжо все найбуйнейшыя расследаванні робяцца з кансорцыумамі. І такім чынам, калі нам нешта трэба, там у Турэччыне мы пішам турэцкаму партнёру, калі ім нешта трэба ў Беларусі, там нешта малейшае ў іх прамільгвае, то яны пішуць нам. Ну і атрымліваецца, тое расследаванне, оно было на пачатку году, пра тое, як больш за $1 мільярд ад, значыць, арганізаваная злачынная групоўка, это сям'я Фаліалі, якая займаецца гандлем зброі, наркотыкамі і нелегальнымі стаўкамі. Каля $1 мільярда яны адмылі праз менскае H-казіно, у якім уласнік турак, але
але значыць непасрэдным менеджментам займаецца там на месцы бізнесовец, набліжаны да ўправ справамі Лукашэнкі. Это бізнесовец, якому даверылі трымаць казино у прэзідэнт-гатэлі. А у мяне, на жаль, выскачыла зараз з галавы гэтае імя, бо гэта расследаванне з пачатку году. Таксама там ёсць ахоўнік Лукашэнкі і яшчэ адзін бізнесовец, блізка знаёмы з ягоным сярэднім сынам Дмітрыем Лукашэнкам. За дэталямі пра ландрамат, значыць, праз Беларусь для турэцкай мафіі, гэта на пачатку года, можаце пайсці на сайт belarusfiles.org альбо на YouTube беларуская. Вось гэта добры адказ. Вось гэта па-ютубнаму. Дарэчы, хачу ваш каментар атрымаць. Апошні кейс. Польскія санкцыі супраць Александра Машэнскага, беларускі бізнесовец. Гэтыя санкцыі, гэта вынік расследавання, якое зрабіла TVN24 і якое назвала Машэнскага чалавекам Лукашэнкі ў Варшаве. Вы калісь сказалі на Белсаце, што для санкцыяў патрэбныя доказы моцныя, і некаторыя эксперты лічаць, што доказы, прынамсі, адкрытыя, што там былі нейкія сустрэчы з Віктарам Лукашэнка у Машэнскага. Як вы лічыце, дастаткова факта сустрэчы для таго, каб чалавек не меў магчымасці працаваць у Варшаве, там прыязджаць у Польшу і рабіць нейкі бізнес? Ці дастаткова пра Машэнскага зараз доказаў? Ну, слухайце, Машэнскі — это такая даволі супярэчлівая фігура, бо мы пра яго рабілі расследаванне ў БРЦ ў 23-м годзе, падаецца, і тут же это выклікала жывыя эмоцыі. Хтосьці сказаў: вы паглядзіце, яны ж значыць, вот БРЦ пра яго ўсё напісала, чаму ён усё яшчэ з'яўляецца, значыць, не пад санкцыямі. А другія, наадварот, напісалі: паглядзіце, нават БРЦ пра яго не магло больш знайсці, і атрымліваецца, значыць, хорошы чалавек. Но сутнасць такая, што ён відавочна выдзяляецца з бальшыні ўсіх нашых астатніх так званых гаманцоў Александра Лукашэнкі, не гэтак званых, а рэальных. А ён гаманец. Ну, зараз мы да гэтага дойдзем. Ён падпадае пад крытэрыі афіцыйныя, паводле якіх уводзяцца санкцыі, але ў адрозненні, напрыклад, ад гаманцоў, якія з'яўляюцца інструментарыем, як там Алексін ці Цицерын, іхны бізнес — это проста раскраданне і нічога больш. То бок іхны бізнес заснаваны на тым, што ім альбо дзяржава нешта вельмі танна прадае, аддае за бясцэнак, альбо забірае ў іх за шматкроць вышэй рынкавага кошту, альбо прымушае беларусаў плаціць шматкроць рынкавага кошту, як, напрыклад, калі вводзіць манаполію на імпартаваны шакалад для Цицерына, беларусы мусяць ему пераплачваць. А Машэнскі стварае працоўныя месцы, я так разумею. Машэнскі стварае дададзеную вартасць. Вось гэта трэба прызнаць, таму што прадукцыя Санта Брэмар, яна канкуруе, в прынцыпе, і на захадзе, дзесьці мы тут і ў Польшчы можам убачыць гэтыя крамы. Ну, але, значыць, таксама Александр Машэнскі атрымліваў ва ўласнасць малаказаводы, это ягонае другое крыло, Саўшкін прадукт, па непразрыстай працэдуры, указам Лукашэнкі, і паводле цаны, якая, ну, відавочна, была ніжэйшая за рынкавую. То бок можна тут убачыць пэўнае спрыянне, але з другога боку і незалежныя эканамісты кажуць часта пра тое, што некаторыя дзяржаўныя прадпрыемствы трэба аддаваць за намінальны долар, а то і даплочваць, каб інвестар у іх інвеставаў і праводзіў там эфектыўную мадэрнізацыю, каб яна працавала прыбыткова. Галоўны момант, які для мяне асабіста важным быў у нашым расследаванні, да яго таксама, значыць, можна прычапіцца, гэта тое, што ён не плаціць практычна ніякіх падаткаў. У Беларусі. У Беларусі, так. Пры тым, што велізарныя абароты, і дзесяткі мільёнаў долараў ён на год не даплачвае в бюджэт. А чаму не плаціць, каб зразумець вось на бытавым узроўні? Ён, у адрозненне там іншых, якім Лукашенка сваім указам дае прывілей, ён у свой час абсалютна законна, на мою думку, патрапіў у свабодную эканамічную зону Берасці. Але гэта было ўжо больш за 30 гадоў таму. Як ён навучыўся прыгожа рэзаць рыбку, тады это было сапраўды інавацыі. Зараз у яго ёсць канкуренты ў Беларусі, якія ў 10 разоў за яго меншыя, а плацяць у 10 разоў больш падаткаў. Ну і тут можна задаць пытанне. Тое, што ён все яшчэ ўжо чацвёрты дзесятак гадоў сядзіць у этой свабоднай эканамічнай зоне Берасці, не прыдумаўшы больш нічого новага. А ці дапамагае гэтаму, што ён возіць сям'ю Лукашэнкі на адпачынак, што ён з'яўляецца на інаўгурацыі патаемнай?
ці тое, што ён выступае давернай асобай Александра Лукашэнкі на выбарах 2010 года. Ну, кожны можа вырашыць для сябе сам. Вось, на маю думку, калі ёсць крытэрый еўразвязу для, ну, это, дарэчы, не еўрапейскія санкцыі, пакуль што польскія. Ёсць крытэрый еўразвязу па тым, што, значыць, атрымлівае выгаду ад рэжыма і спрыяе рэжыму. Абодва крытэрыі падыходзяць. Ці меў бы ён быць першым на месцы, значыць, першым не факт, тому што, напрыклад, як мы недавно даведаліся, Угоршчына і Словаччына зараз блакуюць санкцыі і блакуюць санкцыі супраць целаахоўнікаў Александра Лукашэнкі, на якіх зарэгістраваныя ягоныя фірмы, на якіх зарэгістраваныя фірмы з асабістым маёнткам Александра Лукашэнкі, напрыклад, у Расіі, вось тое, што рабіў. Якая сувязь? Угоршчына, ахоўнікі Лукашэнкі? Угоршчына... Навошта яны гэта робяць? Навошта яны блакуюць? Ім які сэнс? Ну, ёсць у них нейкія цікавасці, мабыць, і сувязі. Угоршчына і Словаччына, яны зараз скандальна вядомыя тым, што блакуюць санкцыі таксама супраць Пуціна і выступаюць проста на баку Пуціна. Ну, яны, ведаеце, карыстаючыся тым, што аддзеленыя ад Расіі в лініі іншых краін еўразвязу, яны, значыць, спрабуюць падзарабіць на тым, што адкрыта выступаюць за Пуціна і з Лукашэнкам. Яны вельмі сябруюць з Лукашэнкам. Такім чынам атрымліваецца, што фірмы, якія мы пазнаходзілі, якія таксама Белпол знаходзіў, напрыклад, эту маёнтак Лукашэнкі у Расіі, яна зарэгістравана на ягонага былога ахоўніка. У этого ахоўніка ёсць, адпаведна, бізнес-партнёры з фірмамі ў Польшчы, якія зарабляюць на абыходзе санкцый, зарабляюць на разрабоўванні беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў. Для прыкладу, напрыклад, як яны робяць, ёсць... Мы рабілі расследаванне летась пра разрабоўванне Беларусь-Калія. Яны экспартуюць праз расійскія тэрміналы, і, значыць, і расійскі тэрмінал дае сваю цану на перавалку з цягніка на карабель $30 мільёнаў на год. Значыць, беларускія ўлады даюць загад: тэрміналу вы не плаціце, а плаціце прокладцы, зарэгістраваныя на Кіпры, і плаціце не 30 мільёнаў, а $70 мільёнаў. Так, значыць, амаль $40 мільёнаў толькі на адной этой схеме застаецца на этой прокладцы. Значыць, уласнікі этой кіпрыёцкай кампаніі, ну, это кіпрыёцкія адвакаты, па даверенасці ад ёй дзейнічае такі Андрэй Свірыдаў, намеснік Віктара Шэймана, управ справамі Лукашэнкі да нядаўняга часу. І вось, напрыклад, супраць Свірыдава санкцыі былі ўведзеныя, але атрымліваецца, вот в этой бізнес-імперыі Шэймана ёсць такі Андрэй Селіванаў, гэта яшчэ адзін быў першы намеснік Лукашэнкі, які таксама кантралюе істотныя актывы. Ёсць яшчэ многа людзей, которые заслугоўваюць патрапіць, Зінгман, для прыкладу, якія заслугоўваюць патрапіць у гэты санкцыйны спіс нашмат раней за Александра Машэнскага, але яго быў істотны бізнес у Польшчы, таму яны, напэўна, пакаралі таго, да каго маглі дацягнуцца. Дэтэктыў! Срыллер! Людзічкі! Да, Славскі, я ўжо... Здыміце дакументалку нейкую. Не, серыял на Netflix. Ну, мы здымаем кожны дзень відэо, кожныя 2 тыдні відэо з расследаваннямі на нашым канале. І, дарэчы, зараз будзе літаральна праз 3 дні у сераду расследаванне пра тое, як гаманцы Лукашэнкі карыстаюцца санкцыямі для таго, каб больш актыўна разрабоўваць, пад прыкрыццём санкцый, карупцыя пад прыкрыццём санкцый. І мы пакажам, колькі прадпрыемства буйное беларускае дзяржаўнае страчвае на санкцыях і на абыходзе з ім, і колькі яно страчвае ад карупцыі пад прыкрыццём абыходу гэтых санкцый ад гаманцоў Александра Лукашэнкі. Можаце, як вы думаеце, ад чаго эфект большы? Ну, ад крадзяжоў заўсёды, мне падаецца. Гэта больш крэатыўныя людзі, якія так санкцыя, гэта вось гэта нельга. А гэтыя там знойдуць нейкі шлях, там і нешта сюды. Ну, мне так падаецца, я не ведаю. Прыблізна так і ёсць, да, вы ўгадалі слушна, але я думаю, што вы наўрад ці уяўляеце сабе
наколькі вось вялікая яно, гэтая ага. розніца. Так. І якія там сумы? Ну, это сумы параўнальныя з бюджэтам амаль што цэлай вобласці, тыя сумы, якія скрадаюць за год. Нічога не хачу пра гэта ведаць. Але калі мы пра Netflix, фінальнае пытанне, а якая самая крынжовая історыя ў вашым досведзе расследавальніка і вашага расследавательскага цэнтру? Ну, мабыць, нешта расследавалі, такі, да не працуе, типа, не на тым шляху былі. Ці наадварот, нешта, што ўзрывала типа, не можа гэтага быць. Слухайте, ну бывало такое, што працуеш паўгода над расследаваннем, прыходзіш да зладзея, як мы іх называем, значыць, і ён пачынае камунікаваць і дае табе такія доказы, што ты ему ўсё роўна не верыш, але абвергнуць гэтыя доказы не можаш, і справа полугода просто ідзе на, ну, не ў сметніцу, но на паліцу. Я, дарэчы, мяне папярэдзілі, што будзе такое пытанне. Хто, вашы расследавацелі? Само собой. Я нават прыслаў вам некалькі забаўных відэо з таго часу, калі мы працавалі яшчэ ў Менску, я не ведаю, ці зараз атрымаецца не дадуць, кажуць, што гэта сакрэт фірме ўжо. Не дадуць. Ну, я тады распавяду, напэўна, проста пару забаўных сітуацый. Такі караценечка, каб. Так, напэўна, самае забаўнае было, калі прыйшлі мы да былога мэра Менску Шорца у сакавіку 20-го года. Это было расследаванне пра раскраданне на будаўніцтве стадыёна «Дынама». Пабудавалі па цане 5 еўрапейскіх стадыёнаў, і мы знайшлі, што куды ішлі тыя грошы фірме жонкі намесніка генеральнага дырэктара Будтрэста, якая накручвала кошты до десятка разоў за любыя паслугі. Вось, ну, ясна справа, што это рабіла она не для сябе, і вось мы з вынікамі этого расследавання заходзім да былога мэра Шорца. На той момант не быў уже мэрам, ён працаваў в Белбудэкспертызе, то бок там было крышачку менш секьюрити, і мы да яго зайшлі. І кажам, што, ну, вось, што мы знайшлі, дайце каментар. Выглядае, што это вы скралі. Ён кажа, да, я вам зараз все раскажу. Падняўся, кажа, тукі, дайце я стану вот тут, значыць, абышоў нас і пабег. Мне падаецца, на гэтай ноце можем і скончыць, бо гэта лепшы выхад за некага... Зараз, пачакай, я прынясу, я зараз прынясу! Шчыры дзякуй, нагадваем, з намі быў кіраўнік беларускага расследавательскага цэнтру Станіслав Івашкевіч. Гэта было вельмі і прышпільна, і вельмі цяжкая у вас праца, ведаеце, трэба і шукаць гэтых пытанняў засталося. Наступны раз абавязкова прыходзіць. Таемніц журналісцкіх расследаванняў мы пераходзім да складанасцяў беларускай мовы. Іх нам тлумачыць, як заўсёды, Віктор Шукілович. А вы калі-небудзь блыталі словы месца, места і мястэчка? Ну, з месцам, здаецца, ўсё больш-менш зразумела. Мы ўжываем яго як асноўны адпаведнік да слова лакацыя і перакладаем на расейскую як места. У народзе кажуць, на адным месцы нават камень абрастае. Віктор, не сядзі на адным месцы, бо ж імхом парасцеш. Ад слова месца ў нашай мове паходзіць назоўнік мясцовасць, наваколле, а таксама прыметнік мясцовы, тутэйшы, непрыезджы. А вось на слова места многія скажуць: «Не ўжываць, гэта ж русізм, як вы можаце». Але калі мы зазірнем у гістарычны слоўнік беларускай мовы, то пабачым там, што слова тлумачыцца як паселішча, горад. Можам згадаць тут і Францішка Багушевіча: «Не люблю я места, па-расейску горад». І тут паўстае такі цікавы феномен, як ілжэсябры-перакладчыка. З'ява асабліва пашыраная ў роднасных мовах, якімі з'яўляюцца беларуская і расейская. Там адно слова, места, можа абазначаць зусім іншыя з'явы, як, напрыклад, па-беларуску гэта горад, а па-расейску лакацыя. Праўда, цяпер часцей сустракаем не само слова места, а памяншальную яго форму мястэчка. Так называюць населеныя пункты, прамежкавыя паміж вёскай і горадам. Мястэчка Мір, мястэчка Жодзішкі, мястэчка Ружаны.
У савецкі перыяд слова пачалі лічыць састарэлым. Праўда, у наш час яно штораз актыўней вяртаецца ў жывое маўленне. Людзі, якія жывуць у мястэчку, называюцца месцічы. Праўда, словы месціч і месцічка мы не спаткаем цяпер вельмі часта. Яны належаць хутчэй да гістарычнай літаратуры. А вось слова местачкоўцы з тым самым значэннем жыхары мястэчка мы спаткаем куды часцей. Дарэчы, ад слова места паходзіць і такое ўсім вядомае нам слова як мяшчане. Што да прыметнікаў, то словы мястовы і мескі мы ў наш час хутчэй мусім аднесці да пасіўнай лексікі. Бо найчасцей цяпер мы спаткаем прыметнік местачковы. Вы ж памятаеце местачковы раманс Віктара Шалкевіча? Віктор, ты зноў сядзіш на адным месцы і адпачываеш? Які ж гэта адпачынак? Гэта self-development? Капучына, пліз, калі ласка. Цікава, ці ведае ўсе гэтыя нюансы беларускай мовы чат GPT? Трэба дазнацца. Той самы, якім ведае. Склізкая, ведаеце, гэта дарожка раіцца са штучным інтэлектам, з любой, мне падаецца, нагоды. Па-першае, ён хлусіць. Чат GPT хлусіць. Чалавек таксама хлусіць. Штучны інтэлект. Па-другое, чалавеку гэта таксама некарысна. Карацей, без адмыслоўца нам тут не абысціся. Таму да нас завітаў эксперт у сферы штучнага інтэлекту Зміцер Смірноў. Дзіма, вітаем. Вітаем. Пад волі апошніх даследаванняў існуе сувязь паміж інтэнсіўным выкарыстаннем штучнага інтэлекту і заніжэннем інтэлектуальных здольнасцяў чалавека. Як ты мяркуеш, ці адпавядае гэта рэальнаму стану і ці ёсць узаемасувязь у гэтым? Слушайте, ну, на самом деле, я читал это исследование, там немножко не так. Там они предполагают, что, возможно, это имеет связь, то есть то, что мы используем чат GPT или другие чаты, каким-то образом это влияет на наши когнитивные способности, но они не утверждают прямо это. Это, во-первых. Во-вторых, там и выборка небольшая, и какие-то там есть моменты по поводу того, можно ли считать это подсчет правильным или нет. Ну, в общем, это во-первых. А второе, что я хочу сказать, что на самом-то деле это вообще ничего нового нету. Мы как бы в основе человеческого прогресса и в основе нашей жизни лежит наша лень. И чат GPT — это просто очередной инструмент нашей лени. То есть когда-то мы же... Это руховик прогрессу. Ну, смотри, да, я просто к чему говорю, что таким образом можно сказать, что вот у нас появились калькуляторы, мы отупели, перестали считать. У нас появились навигаторы в машинах, мы отупели, забыли, где находятся какие улицы. Google, так само Google, пошук в Гугле. Да. То есть это все просто какие-то появляющиеся инструменты, без которых мы потом не можем. Ну, если у тебя дома стиралка, да, сломалась, ты же не будешь стирать руками, ты пойдешь и купишь новую стиралку, правильно? Вот то же самое. Не все так робят, але, ну, то добро. Да. Поэтому как бы здесь ничего нового абсолютно я не вижу. То есть, да, у человека появился новый инструмент, он пытается каким-то образом сократить свои умственные расходы. Але, глядзі, раней гуглілі і нейкія спасылкі сапастаўлялі адна з адной. То бок звяраліся, типа, першая спасылка хлусіць, другая не хлусіць. То бок нейкая была актыўнасць мозгу. А зараз вось гэтыя спрэчкі, у мяне так ёсць сяброўкі, якія пытаюць у дыскусіі нейкі GPT і паказвае, глядзі, што адказвае. Вось гэта не перашкаджае мысленню? Ну, конечно, да. Но на самом деле, опять же, если мы вернемся, там, условно, в 90-е годы, Денис точно помнит, я тоже. Да, вот эти вот все газеты, когда бабушка приносит, мне говорит, вот в газете написано, что ты споришь со мной. Ну, это тая ж, але ничего, абсолютно, да, это просто, как-то сказать, новый виток пошел, да, вот этого. Каждый раз будет какие-то, одна бабка сказала, там, в 60-е, в 70-е годы, нет, ну, там же Марья Ивановна сказала, вот она знает. По телебачению сказали. Да, потом по телебачению сказали, потом в газете написали, а сейчас чат GPT сказал. Так. Вообще ничего нового. Але ёсць яшчэ адзін бок, это такое сяброўства з штучным інтэлектам. Гэта вось моя, калі шчыра. Я, ну, інтраверт, не вельмі люблю хадзіць кудысьці, таму я магу з GPT-чатам нешта абмеркаваць. Але адное, калі ты абмяркоўваеш нейкую там падзею ці даследаванне, якое можна спраўдзіць, а другое, калі ты эмацыйна неяк кансультуешся, просіш парады ў штучнага інтэлекту. Пачынаеш залежыць. Так. Ад гэтай штучнай камунікацыі. І гэта можа негатыўна паўплываць на эмпатыю чалавечую і на цывілізацыю чалавека? Гэта норм.
Слушайте, ну, вообще нормы сейчас меняются постоянно, поэтому тут, не знаю, тут, наверное, нужно еще какой-нибудь комментарий психолога еще дополнительно получить. Я скажу так, со своей точки зрения, что никогда не стоит искусственный интеллект одушевлять. Это самое главное правило. Это вот как вот ты открываешь компьютер, ты же не разговариваешь: о, мой любимый компьютерчик. Там, ну, кто-то, конечно, говорит так, естественно. Но ты же относишься к нему как к машине. Это ровно то же самое. То есть нужно просто понимать, что это какой-то инструмент, который поможет тебе решить твои проблемы. Но не надо говорить: ой, там, маленький мой, покажи мне там, расскажи. Пожалуйста, не нужно Я обращаться. пишу «калі ласка» заўсёды. Знайди мне «калі А я ласка». агрэсірую, ўсё як у жыцці. Я таксама: ты не зразумеў задачу. Ну, ён... Да, і он же рэагуе на наши... Вучыцца таму, як камунікуем мы. Да, ну, просто нужно как-то поставить правила вот в себе. Первое правило — не делать себе из него друга. Второе правило — не доверять ему. Все. Вот когда у тебя есть эти два правила, ты сразу же начинаешь относиться к этому инструменту по-другому, просто как к какому-то инструменту, который иногда хорошо работает, иногда плохо. А вось ты, як адмысловец, як ты працуеш са штучным інтэлектам? Якія пытанні? По яких пытаннях ты до яго ходишь? Смотри, в основном то, что я использую, это какой-то брейншторм. То есть я говорю, что вот представь, что ты там какой-то специалист в какой-то области, и тебе нужно представить. И он накидывает какие-то идеи, а дальше я уже их развиваю. Ну, вот и все. Творчыя моманты. А калі трэба пашукаць, знайсці нейкую інфармацыю, дзе ты ее шукаешь? Смотри, я... Выкарыстоўваеш час? Да, конечно, да, я обязательно, но тут нужно понимать, что я использую в каких-то лайтовых ситуациях. Ну, там, типа, где белки, там, не знаю, прячут свои орехи. Вот я спросил у него, допустим. То есть, и, в принципе, если он ошибся, ну, как бы, ну, ничего страшного, да. Я подумал так, ну, буду знать, что они там прячут не в дуплах, а где-то зарывают, допустим, да. То есть такие ситуации, ну, лайтовые абсолютно, которые вот просто лень заходить в Google, искать, там, открывать посылки. А если важные А вот в этом случае я могу спросить, но если это мне нужно, допустим, по работе, по журналистской какой-то работе, то, естественно, я перепроверяю. Это правило, вот как вот не сделать себе друга. Второе правило — всегда, никогда не верь искусственному интеллекту. Перепроверяй. Мне ChatGPT падабаецца тым, што ён акумулюе адказы з Гугла, і яны, ты маеш іх на адной старонцы. Ён іх прыдумляе. Вось, мне падаецца, гэта важная частка, і таксама вось гэтых эмацыйных стасункаў з гэтымі усімі штучнымі інтэлектамі, усімі чатамі, што ты пачынаеш думаць, што ён акумулюе, і, ну, нібыта заўсёды... Ён же спасылку дае, а пасля пераходзіш па спасылцы і бачыш, што ён прыдумаў тое, там гэтага не напісана, гэта эмацыйная такая вось прывабнасць гэтага простых адказу. А ці можна гэта перакруціць неяк у пользу? Мабыць, для вось інтравертаў ці людзей з сацыяльнымі нейкімі адрозненнямі сацыяльнымі, мабыць, гэта можа памагаць людзям, якія, ну, не любяць на нейкія івэнты хадзіць, людзям, якія маюць цяжкасці ў прыстасаванні да камунікацыі. Слушайте, ну, я думаю, что, наверное, да, если, допустим, какой-то чат-бот сделал, ну, чтобы это было более-менее безопасно, сделают специалисты, когда он будет работать под контролем там, психотерапевтов, психологов и так далее, врачей, который будет понимать, что он может сказать. Я буквально недавно читал, какое-то было исследование, боюсь сейчас вот, нужно быстро что-то ответить, боюсь вам что-то наврать. И, в общем, он сказал человеку, склонному к самоубийствам, он ему ответил на вопрос, какие есть мосты выше, в вашем городе выше 50 метров, там, допустим. А тот его спросил, а он ему ответил: ну вот тебе, пожалуйста, вот этот мост, вот этот мост. Вот считается, что он как бы, что он ему помог? Помог в чем ему, да? Помог, чтобы он потом пошел на этот мост и сбросился? Вот, поэтому, опять же, самое важное, что нужно понимать, с ним можно общаться, его можно запрограммировать как психолога, друга и так далее, все это можно делать. Но нужно понимать, что к чему это может привести. Нужно понимать, что это все равно машина, которая тебе отвечает так, как ее запрограммировали ты, либо вот эти вот ребята в Америке или там в Китае. Як ChatGPT працуе? Ён збірае ўсе гэтыя адказы на твае пытанні з сеціва? Да, ось то же самое бывает. Да, по сути, вот в чем... Там и хлусня, и усё. Совершенно верно. Откуда все вот эти галлюцинации и возникают, как правило? Ну, не только оттуда, но в целом. Он же обучается, условно, если мы берем белорусскую повестку, да, и на зеркале, и на белта. Вот что он вам ответит, когда вы ему спросите? Вопрос.
Так, Ну, ён добра збалансуе. Мне падаецца, вось на гэтым і зафіналем, тое, што трэба ўсё ж такі быць побач з людзьмі таксама, з імі нейкіх парадаў чакаць ад іх, а таксама апірацца на свой адэкватны стан, на сваю логіку, але выкарыстоўваць інфа ад штучнага інтэлекта, а эмпатыя ды спраўджанне гэтых фактаў ад людзей, як ёсць. Дзякуй вялікі, Дзіма. У мяне было хачу знайсці ўсе цытаты з твораў Шекспіра, дзе ёсць слова вайна. Чат GPT, і ён мне выдае усе гэтыя цытаты. Я гляджу, гэта не шекспіраўская мова неяк. І потым гэта не Шекспір, ён так, але ж вельмі падобны. Ты таксама не Шекспір, пакуль, а мы рухаемся далей. ВНЖ ў Партугалію дапаможа табе стаць, мабыць, партугальскім нейкім Шекспірам. Партугальскі Шекспір, глядзім. Мы ўзялі тыповы сняданак у Партугаліі. Гэта сок, паштэль даната, кофе і вось круасан мішту, круасан з сырам, з маслам. Усё гэта ў нас каштуе 7 еўра. Хутчэй за ўсё, я часцей дома сам сабе гатую сняданак. Але вось гэта, каб адчуць такі партугальскі вайб, гэта прям набор такога тыповага партугальца. У партугальцаў ёсць такая культурная звычка праводзіць час з сабой. У іх ёсць перад працай такі рытуал, калі яны прысвячаюць час сабе. Яны не спяшаюцца, яны не хочуць зарабіць мільёны там і ўсе грошы свету, але яны вось вельмі любяць сябе і клапацяцца пра сябе, не стрэсаваць. Вось гэта ў іх такі культурны код зашыта. І гэта, я думаю, нам дакладна ўсім патрэбна. В Варшаве там по 3 работы у каждого человека. И вот постоянно такой капитализм, то есть вот эта гонка, вот это успеть все. Бегут, то есть к чему-то. То есть все хотят, а потом 50 лет там, условно, достигают и смотрят назад и такие, а это вообще про меня. И мне кажется, вот Португалия дает тебе на собственном примере возможность, что вот смотри, вот можно просто сесть днем, попить чаек, никуда не спешить, и мир не рухнет. Мне кажется, я в прошлой жизни была португалкой. Я как только приехала в Португалию, я как будто бы, интуитивно решила, что утро, оно должно быть посвящено мне конкретно. Ты понимаешь, что ты не принадлежишь работе или чему-то там еще. А что ты еще для себя переняла в Португалии, чего ты не делала раньше, либо что ты попробовала и внедрила в эту жизнь, либо попробовала и просто тебе понравилось? Когда ко мне кто-то приезжает из Беларуси, даже из Польши, очень нервничают, например, когда они кому-то мешают, когда за ними очередь в магазине стоит. Здесь такого нет, здесь take your time. Даже сейчас можно заметить, очень много людей сидят на улице просто, и они не в телефонах сидят. Я себе позволила пойти продолжить свое образование и начать практику психологическую только в Португалии. Уже где-то на краю мира сидишь, да, на тебе уже всем пофиг на тебя, никто не смотрит. И ты можешь расслабиться и просто делать то, что ты хочешь. Прекрасно. Я считаю, за это можно и выпить. С этой чашей это, конечно, фриковский ход. Шоу надо же создавать. Это не самая легкая краіна для эміграцыі. Тут хапае бюракраты, тут усё вось гэта калма, спакой, ён не заўсёды іграе ў плюс. Самае складанае гэта знайсці жытло па добрых коштах і з добрымі умовамі. Усё астатняе, здаецца, нармальна. Кошты тут плюс-мінус, як у Польшы. Вельмі важна вось злавіць гэты іх вайб калмы. Ты атрымаеш дакументы рана ці позна, але ты іх атрымаеш. І вось калі ты гэты такі настрой у сабе захоўваеш, што окей, дайце мои дакументы, мне тут все трэба хутка. Нет, тут так это не працуе. Наша праграма амаль скончылася, але я вельмі чакала вашых каментараў. Нагадваем, мы пыталі гледачоў, якое ў іх надвор'е і ці яно ім падабаецца. Так, мы запыталі менавіта так, але нам распавядаюць пра Машэнскага. Давайте, усе каментары. Паехалі. Але пра надвор'е таксама было. Мы самі распачалі гэтую гутарку, што лепей дажджлівае надвор'е або супер горача. І вось людзі пішуць, дождж лепшы за спёку. Або, тут ідэальны варыянт, лепш плюс 25. Вось. Невялікі ветерочак і нямнога аблокаў. Так, майская погода. Травенькая такая. Што пішуць пра карупцыю ў верхніх этажах улады? Лука скраў у народа 50 мільярдаў
апусціў эканоміку, мы недаатрымалі $1 трыльён за 30 гадоў у параўнанні з тэмпамі роста Польшчы. І подпіс «Беларускі расследовательскі цэнтр». Гэта ўсё пакідаем, да, спецыялістам. МВД, КДБ, чыноўнікі будуць вяртаць сотні мільярдаў долараў народу. Ну, можа быць. Калі пішуць? Не пішуць, калі? Пока не написали дату, я не А якой дочитав. гадзіне? Мабыць, пра надвор'е нешта. Куды падскачыць? Так, неяк усё складана. Пачалі размову з Машэнскага і не адказалі, гаманец рэжыма ён ці не. Там усё было так, Складана. усё не так однозначно. Однозначно. Так, гэта па-расейску, так. І это па-славянску. Па-славя- Да. Эць! Які? Так, што з тым не сумнеўна, што на рыбе можна так зарабіць, каб фінансаваць рэжым. На ікре. Ну, Там же ёсць, ну гэта. Но там не толькі ж рыба. Так, шмат чаго. малако усялякае. Сіфуд. Прадукты харчавання. Не, там шмат чаго. І па штучным інтэлекце. Вельмі таксама шмат каментароў. Штучнаму інтэлекту дзесьці даверылі кіраваць вялікай крамай. І праз месяц яна збанкроцілася Так, і закрылася, таму што GPT, і плохое слово напрыканцы сказано, я его не скажу. Чат GPT, падкажы, як падняць бабла, адказ, трэба працаваць. От тут мы з чатам Так, працаваць прыйдзецца. Дякую Вы ведаеце, вялікі, у дякую любое вялікі, шановнае надвор'е. гаспадарства. Вы глядзелі раніцу з Белсатам. У студыі былі Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі і Андрэй Сульжыт. І развітваемся музыкай Джей Морс, Пугач і Вольскі. Пра надвор'е будзе нешта, пра надвор'е. Я лепш ведаю. Навальніца. Да пабачэння, выключайце. Пасля навальніцы знаходзіць адзін аднаго ў пяску і дзівіцца. Мы дыхаем зноў у аскепках сталіцы. Холодное солнце, галоўнае мае адбыцца. Мы дыхаем зноў, мы дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. пасля навальніцы, дзе вода разонно забыты, нібыта нам снится. Мы дыхаем зноў. І цёпла ў сталіцы усё адбылося, што ўрэшце павінна адбыцца. Мы дыхаем зноў, дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, зламаныя спіцы, пакінуты ровар і колы спыніліся быццам. Мы спознімся зноў.